Так что... Добрый день, поважанное господарство. С вами Свобода Премиум. Я Юрий Дракахруст. А таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы, палітычныя аналітыкі Татьяна Чуліцкая. Татьяна, добрый день. Добрый день. И Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Прывітанне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта выступ Александра Лукашэнкі на усебеларускім народным сходзе. Ён, апрача ўсяго іншага, ці, можа быць, это ўвогуле цэнтральным момантам быў яго выступу, агучыў сваю праграму і ідэалогію канстытуцыйнай рэформы. Што тычыцца тэрмінаў, часу, яны такія. На працягу гэтага году, да канца году, выпрацоўка праекту канстытуцыі, патлумачыў, ўжо было два, будзе трэці. Дарэчы, у СМІ злілі праект гэтага самага сходу, дзе пунктам пастаўлена, што будзе створана канстытуцыйная камісія на этом сходзе. Канчатковых рашэнняў не будзе. Ён, дарэчы, сам на пачатку сказаў, што вы тут будете не вырашаць, а вы будете вызначаць праблемы. Это значит, что сам по себе теперешний сход, он просто посядзіць, за штосьці прагаласуе и разыдзецца. Але, значит, спачатку, будзе праект, потым на пачатку году, 22-го уже наступнага году, референдум, всенародны референдум, як в 96-м годзе, все прыгожа і гэтак далей. І потым, можа быць, таксама ў 22-м годзе выбары парламенту і прэзідэнта. Але калі раней Лукашенко казаў пра тое, што будуць новыя выбары, я сыду, то зараз на концы ходу он, так сказать, абставіў гэта цэлым шэрагам умоваў. Татьяна, на ваш погляд, тое, як ён агучыў, што гэта азначае, што з гэтага вынікае, наколькі гэта адрозніваецца ад таго, што ён казаў раней, менавіта пра схему канстытуцыйнай рэформы? Так, дзякуй за пытанне. Мне падаецца, што мы бачым такую эвалюцыю, так, яго выказванняў, калі раней наконт канстытуцыйнай рэформы ён казаў больш упэўнена і абяцаў, што яна будзе амаль абавязковай, вось толькі там трошкі пачакайце, то зараз, калі мы бачым, што так, натуральна там знізіліся гэтыя пратэсныя акцыі, да, то бок менш людзей выходзіць па розных з улікам розных абставінаў, але мы бачым, што і Лукашенко, гледзячы на гэтую сітуацыю, ён, можа, трошкі супакоіўся і вырашыў, што зараз ужо можна не прасоўваць канстытуцыйную рэформу так актыўна, як ён рабіў гэта раней, а пакінуць, можа, гэтую рэформу як такую опцыю, якую ён працягвае прагаворваць, але наколькі яна ўжо актуальна нават у ягоных планах, для мяне гэта пытанне. Ён адзінае, што мне падаецца, больш-менш можна чакаць у плане канстытуцыйных зменаў, гэта сапраўды тое, што будзе нейкае, прынамсі, касметычнае пераразмеркаванне паўнамоцтваў паміж цэнтрам, так, і мясцовымі ўладамі. Вось пра гэта ён кажа, і насамрэч гэта даволі лагічна, гэта такая змена, якую можна зрабіць у межах таго разумення зменаў, так, якое існуе ў Лукашэнкі. І вось я думаю, што хутчэй за ўсё тое, што будзе сапраўды змяняцца, гэта баланс такого падзелу ўлады паміж урадам цэнтральным і рэгіянальнымі ўладамі, і, можа, таксама будзе нейкае там таксама пераразмеркаванне паміж урадам і прэзідэнтам. Але гэта вось амаль адзіны кірунак зменаў, які я бачу. І я думаю, што нават гэтая опцыя самого правядзення рэферэндума, яна з часам
часам, калі не будзе як бы роста пратэснай актыўнасці, гэтая опцыя будзе просто адкладвацца ўсё далей і далей. Але яшчэ адзін фактор, напэўна, які можа паўплываць на канстытуцыйную рэформу, гэта, конечно, фактор Расіі, таму што мы бачылі, што Расія даволі актыўна неяк прасоўвала гэтую ідэю і прасоўвала, так, менавіта я вось і сказала, што прасоўвала, і гэта прынцыпова, таму што зараз таксама ў расійскім дыскурсе гэта не гучыць вось як бы так моцна, як гэта было 2 месяцы таму. Валер, і вот ваш адказ, як бы, што в гэтай сітуацыі змянілася, бо, скажем, мы памятаем, як Лукашенко, выступаючы на МЗКЦ, казаў, будзе новая канстытуцыя, будуць новыя выбары, і я на іх не пайду. Потым, мне здаецца, можа, вы лепш за этим сочыце, здаецца, і Путін вот спасылаўся на гэтыя словы, і Лаўроў спасылаліся, што будуць новыя выбары, і Лукашенко сыдзе. А зараз Лукашенко, да, вот будуць новыя выбары, можа быць. А там все, ведаеце, складана, потым казаў, што, ведаеце, там, калі пратэстаў не будзе, калі вот это ўсебеларускі сход там будзе замацаваны у выглядзе некага стопара. То есть вот, прынамсі словаў, калі будуць новыя выбары, я сыду, яны сёння не былі сказаныя. 4 гадзіны гаварыў, сам, дарэчы, сказаў, вы прабачце, я крыху сумбурна гаварю, так сказать, вот горло болит, так сказать, здоровья няма на вас, на всіх. Вот. Але тым не менш, то есть, вот, фактычна, можна сказаць, што он адышоў от этого абяцання. Цалкам магчыма, што выбары будуць не в 22-м годзе, а в 25-м, а можа, в 22-м, но он сам пойдзе. Калі народ уж надта попросіць, бо вот ён спасылаўся на апытанне гэтага экаому, што это такое, мы не будем зараз, это асобная тэма, можна ее абмяркоўваць, хаця не варта. Вот. Але цікава, што ён на это спасылаўся, вот бачыце, 60% кажуць, да нахрена нам ввогуле мяняць канстытуцыю. Ён сказаў, у меня іншае меркаванне. Знаете, вот народ, бачыце, 60%, так сказать, там, з 10 тысяч. То есть, вот, ці змяніліся его планы? Яго планы ўвесь час мяняюцца. З жніўня па сённяшні дзень ён шмат разоў іх мяняў, і цяпер чарговы раз мусіць іх памяняў. Вось. Значыць, ён сказаў, што пасля рэферэндуму ў 22-м годзе па пачатку магчыма, што іх сумясцяць з мясцовымі выбарамі, дарэчы. Адбудуцца выбары. Пасля гэта вельмі такое адноснае паняцце. Пасля, можа, і ў 25-м годзе. То бок пра датэрміновыя выбары ён не казаў. Во всякім разе, я так яго не пачуў. Потым, другі тэзіс, з усяго кантэкста, з такіх супярэчлівых развагаў Лукашэнкі, я зразумеў, што ўсё ж такі на выбары наступныя прэзідэнцкія ён не пойдзе. Але тут паралельна прагучаў такі цікавы сюжэт. Вось такая цытата, у якой ролі будзе цяперашні прэзідэнт пасля сыходу ад улады, час пакажа. То бок, сапраўды сыходзіць ад улады ён не збіраецца. І тут паралельна прагучаў другі сюжэт. Усебеларускі народны сход ператвараецца ў орган з канстытуцыйным статусам. Як у праекце рэзалюцыі запісана вышэйшы прадстаўнічы орган улады, пока, дарэчы, не вельмі зразумела, што такое вышэйшы прадстаўнічы. Это вышэй парламента ці не? Вышэй, конечно. Он же патлумачыў. Все стратэгічныя пытанні вайны і міру, там, міжнародных дамоваў, геапалітыкі, асноўныя накірункі, все будзе вырашаць. Вот это будзе, так сказать. Да, орган, які збіраецца один раз на 5 гадоў. Это цікава, конечно, в чисто практычным сэнсе. Это такой коллективный президент, як гаспадар Петровский сказал, от индивидуального Лукашенко до коллективного. Вот будет такой коллективный. Да, значит, и гэты усебеларускі народны сход павінен быць некім стабілізатарам, некай страхоўкай на пераходны перыяд.
Ну і я так зразумеў ход яго думак, што Лукашенко будзе імкнуцца ўзначаліць гэты орган. Як ён будзе называцца, старшыня ці старшыня прэзідыуму ці яшчэ неяк. Ну і вот бы калі гэтыя два тэзісы аб'яднаць, то атрымоўваецца, што так, ён сыходзіць не будзе, а з'яўляецца новы орган, які ён хоча ўзначаліць. Ну, это сапраўды схема Назарбаева, схема Казахстана. Лукашенко сыходзіць з пасады прэзідэнта, але не сыходзіць ад улады, і паўнамоцтвы прэзідэнта будуць урэзаныя на карысць усебеларускага народнага сходу, куды Лукашенко збіраецца пераходзіць. Я вось так зразумеў ягоную цьмяную логіку. Татьяна, а як вы зразумелі? Ведаеце, тут такія цікавыя можна прывесці як бы аргументы. Ну, вот мы все, я думаю, азнаёміліся з вынікамі апытання Chatham House. І паводле гэтага апытання народ вельмі кепска, у прынцыпе, ставіцца да ўсебеларускага народнага сходу і да самого сходу, а яшчэ больш да ідэі вот, перадаць яму нейкія канстытуцыйныя паўнамоцтвы. І нават сярод бетону, так бы мовіць, сярод бастыёну Лукашэнкі, як пішуць даследчыкі Chatham House, там дзесьці каля паловы прыхільнікаў. І, дарэчы, Лукашенко вот сёння агучыў дадзенае Экаома, ну, і зноў жа не будзем казаць пра іх, так сказаць, адэкватнасць, но сказаў, ну там крышачку больш за палову. Паколькі он это агучвае, і вот гаворыць, што ведаеце, у меня такія сумбурныя ідэі, так сказаць, это вот нейкі палёт фантазіі. Вот ён вельмі верыць вот в этот усебеларускі сход, што ён, бо, ну вот, звычайны беларус, нават савецкі беларус, а ён, дарэчы, сёння, вот, калі вы звярнулі ўвагу, раза 3 прыгадаў Леніна. Велікі Ленін, там, мудры Ленін, дзядуля Ленін і гэтак далей. Але для савецкага чалавека, ну вот зразумела, там, я не ведаю, кіраўнік дзяржавы, зразумела парламент, Верховный Совет, хорошо, там, урад. Что такое всебеларускі совет? Кто это? Что это? Ввогуле. Чаму рашэнне гэтага органа павінны быць, так сказать, ну, что называется, вышэйшай там волей? Вот у вас не склалось ўражанне, что ён пока вот думает. То есть, ну, идея хотелось бы, вот у меня такая, видите, аналогия, вот як в истории, скажем, Латинской Америки 19-20 года, вот войско вельмі часто выконывало роль такого стабилизатора. Что-то там в политике отбывается не так, военные выходят на улицу, так сказать, берут владу, разгоняют этих штатских шпаков, громадянских, цивильных, усталёвывать порядок. И вот у Лукашенко такое ўражанне, что вот идея вот этого всебелорусского схода и конституционного органа это такой кшталту душек военных в Латинской Америке, там 19-20 стагоддзя. Але он сам в это верить? Ну, тут цяжка сказаць, во што гэты чалавек верыць ці не верыць, да, і я, як палітолог, мне трошку складана, да, як бы аналізаваць у такіх катэгорыях, але я вось пагаджуся з тым, што казалі да гэтага наконт схемы Казахстана. Яна сапраўды, думаю, яна існуе у нейкім такім рэжыме, ну, калі не планавання, ці то прынамсі такога праекта будучыні магчымы. Але, канешне, план Казахстана, ён можа быць не зусім рэалістычным, з улікам таго, што ўсё ж такі настроі грамадскасці, і яны сапраўды такія не вельмі добрыя для Лукашенко. Я вас перепыню, прабачце. Ведаеце, схема Казахстана, вот это, як бы, Рада бяспекі, это 5-10 чалавек. Это, умовно кажучи, прем'єр-міністр обороны, там, шеф КДБ и так далее. То есть это надейные люди, яких, так сказать, ну, на их, может быть, можно обопираться. Вот этот, так сказать, колхоз 20 лет без урожаю, так сказать, 3000 человек, які збираються з усієї країни. Что они? Як на них можно обопираться? Юра, можно... Кто я реплику скажу. Да. Гаворка, я думаю, что идея будет выбран некий президиум, и там будет и самые 5, 10, 15 человек. А сам сход збираецца раз у 5 гадоў.
Таму Ну, вось может 5 быть. гадоў ён будзе кіраваць гэтым прэзідыумам. Да, я таксама хацела сказаць, што мне падаецца, што менавіта гэты ўсе беларускі народны сход ён будзе неяк перафарматаваны, то бок будзе зроблены нейкі іншы фармат, ці вось як Валер сапраўды кажа, гэта можа быць прэзідыум, гэта можа быць і нават змена, можа яны будуць збірацца часцей, напрыклад, там можа быць яшчэ нейкая структура, але я калі кажу пра гэты казахскі варыянт, я кажу менавіта пра стварэнне нейкай інстытуцыі ці там замацаванне нейкай інстытуцыі ці інстытута палітычнага, у які Лукашенко зможа сысці, фактычна як бы застацца ва ўладзе, але як бы дэ юра сысці, так, як бы і дэклараваць, што ён сышоў з улады. І я хочу з вами вельмі пагадзіцца, Юры, наконт таго, што сапраўды усе гэтыя падзеі, якія адбываюцца, яны нам вельмі нагадваюць вось гэтыя лацінаамерыканскія сцэнары і такое жаданне як бы пры дапамозе вайскоўцаў часта утрымацца на сваіх пазіцыях ці забяспечыць сабе дадатковую такую некую гарантыю сваёй і бяспекі і свайго прыбывання ва ўладзе. І вось вельмі цікава, мы ж таксама сёння чулі, што ён казаў пра тое, што трэба і далей працягваць гэтую практыку, прыводзіць у апарат дзяржкіравання, прыводзіць вайскоўцаў. І гэта, мне падаецца, таксама вось такі важны тренд, які мы сёння пачулі. То бок мы яго бачылі раней, так, мы ўжо бачылі, што прыходзяць гэтыя людзі з такой вайскоўскай сферы, і ён сёння таксама казаў пра тое, што пра давер да сілавога блоку, так мы чулі пра гэта, ён спасылаўся на гэтае пытанне, але, канешне, для Лукашенко сілавы блок гэта адна з ягоных асноваў улады. І я думаю, што ён сапраўды плануе, што калі будзе гэтых людзей больш на такіх адказных пазіцыях, то яму, прынамсі, захаваць свой удзел будзе лягчэй. І яшчэ адна рэч, якую я хочу адзначыць, гэта тое, што, ведаеце, ён з аднаго боку, канешне, і не хоча заходзіць, але вось тое, што я пачула, можа, я хочу гэта пачуць, але мне падаецца, што ён таксама ўсё ж такі занепакоены гарантыямі для тых, хто яго падтрымлівае. І ён казаў, што вось адна з умоваў майго сыходу гэта тое, што ні адзін там волас не упадёт з галавы гэтых маіх прыхільнікаў. І тое, што прынамсі ён пачаў размаўляць пра тое, што трэба гарантыі для тых, хто яго падтрымліваюць, гэта, мне падаецца, таксама сведчыць, калі не пра сумневы, але прынамсі пра тое, што ён думае, што трэба неяк людзей падтрымаць, тых людзей, якія зараз падтрымліваюць яго. А вот, дарэчы, вот працяг вашай думкі, вот ведаеце, тут і в этом прамове некалькі было сюжэтаў, дзе ён, фактычна казаў пра рэальнасць прыходу не проста іншых людзей, а пра прыходу ягоных апанентаў. То есть на самом пачатку прамовы, здавалася, кіраўнік дзяржавы, ты прыходзіш, павінен орбі казаць пра сваё. Он хвілін 10 казаў пра праграму апазіцыі. Ён казаў пра яе вельмі карыкатурна, такой, можа быць, в пэўным сэнсе з'яўляецца праграма Беларускага народнага фронту, скажем. Гэта неадэкватна пазіцыі яго, скажем, асноўных апанентаў, там пазіцыя, не ведаю, Бабарыкі, Ціханаўскага, Латушкі. Але цікава, што ён, як бы, кіраўнік дзяржавы пачынае размову з выкладання пазіцыі сваіх апанентаў. Потым, памятаеце, калі ён сказаў пра Канстытуцыю, ведаеце, такая Канстытуцыя, а калі б гэтыя прыйшлі, яны маглі там замежныя войскі выклікаць, потым тое, пра што вы гаворыце. А калі прыйдуць яны, все ж таки прыйдуць яны, то хто маіх людзей захавае толькі ўсебеларускі сход? То есть такое ўражанне, што ён все-таки реально думает пра тое, што как бы, ведаеце, такую думку, я не памятаю ни в 2006, ни в 2010 годзе, скажем, не адносна там Міленкевіча, Казуліна, там, Санікава, Статкевіча, Никляева, он не разважаў так. А калі гэтыя прыйдуць, то он все-таки как бы разумее, ці так успрымае сітуацыю, што гэтыя, па-першае, маглі перамагчы, а по-другое, может быть, и перамогуць.
Я вось тут з вами пагаджуся, і я ўвогуле, ну я ж там шмат гадоў аналізавала і слухала тое, што Лукашенко кажа, і вось тое, што я чую і заўважыла, гэта тое, што ён вымушаны больш адказваць сваім апанентам. Раней была такая сітуацыя, што Лукашенко дэ-факта, акрамя кампаній выбарчых, ён ніколі асабліва там не звяртаў увагі на тое, што казалі ягоныя апаненты. А зараз сітуацыя змянілася, нават дыскурсійна, так, што ён вымушаны адказваць на ці дзеянні, ці ідэі, якія прамаўляюць апаненты палітычныя. І я вось бачу ў гэтым даволі прынцыповую змену. І таксама был такі вось цікавы момант, калі ён сказаў, што немагчыма падрабіць, так, вось як бы большасць галасоў, да, ці там 80, ну там хтось губернатары, да, там намалявалі трошка, але немагчыма. Але давайте паглядзім, гэта ж фраза барыкі. Гэта ён сапраўды, ён нават не проста як бы адказвае, ён яшчэ і спрабуе выкарыстаць аргументы. То бок гэта такая ўжо гульня, яно з аднаго боку выглядае як гульня ў словы, так, але гэта гульня ў словы, гэта насамрэч гульня ў сэнсы. Гэта тое, хто усталёўвае сэнсы ў публічнай прасторы. Калі раней гэта быў Лукашенко, і на яго там спрабавалі апаненты неяк адказваць, зараз мы бачым вось трошкі змену гэтай сітуацыі, і гэта сведчыць пра пэўныя змены ў публічнай прасторы і таксама ў палітычным поле. Валер, а як вы лічыце, вот может быть, ну вот мы з вами скажем, лічым, што ён, так бы мовіць, просто займаецца дэмагогіяй, нічога, а может быть, ён вот сам внутры сябе, ён лічыць, што ён чуе. І ён, дарэчы, шмат разоў на працягу ўсей этой прамовы казаў, што я ж чую, што вы гаворыце. Вот скажем, тое, што ён в эканамічным блоку сказаў, што ну да, мы будем акуратна, так сказать, вводить, але, скажем, пенсійнае забеспечение, скажем, прыватныя пенсіі, пенсіі на запашвальныя. І у тым ліку і вот у палітычным як бы сэнсе тое, што ну вот мы будем дзяліцца. То есть ён, вот цікава, як вы лічыце, ён для сябе лічыць, што ён ідзе на пэўныя саступкі не как бы самім сваім апанентам, а іх ідэалогіям, тым людзям, на якіх ты абапіраюцца, там, моладзі, прадпрымальнікам і гэтак далей. Магчыма, ён-то думае, што ён ім саступае, ён ідзе ім насустрач. Ну, у мяне не было такога ўражання, што тычыцца пенсійнай рэформы, то гэтая ідэя даўно існуе, прычым існуе ва ўладных кабінетах, бо сітуацыя проста такая эканамічная, вымагае, што трэба нешта рабіць, пенсійнага фонду не хапае, каб плаціць пенсіі. Таму тут як бы аб'ектыўная рэальнасць. Што тычыцца апанентаў, то ён хутчэй палемізаваў з імі, ён хутчэй крытыкаваў іх, то бок цягам усяго выступу ён пастаянна звяртаўся да гэтых апанентаў. То бок гэтыя апаненты, яны нябачна прысутнічалі на ўсебеларускім народным сходзе, хоць і адсутнічалі. І іх пазіцыя была выкладзена, хоць у абсалютна карыкатурным выглядзе, ён іх дэманізаваў, як звычайна ён робіць. Вось, ён хутчэй адштурхоўваўся ад іх пазіцыі і пераконваў усіх, што нічога мяняць не збіраецца. Але сапраўды у асобных ягоных рэпліках, асабліва калі ён адрываўся ад паперы, гучала такая прыхаваная думка, што ён ведае рэальную карціну ў краіне. Памятаеце, калі ён казаў, вот тут кажу, што тут некалькі чалавек мяне тут трымаюць у некай інфармацыйнай блакадзе. Это неправда, я все ведаю. Вся інфармацыя да мяне паступае. Вось, это да таго, што на вуліцы выходзіць там некая кучка адмарозкаў, да. Вось. Ну і яшчэ такая была рэпліка. Зразумела, што ўсе гэтыя пратэсты былі арганізаваны за мяжы, але яны паказалі ўразлівасць беларускага грамадства і беларускай палітычнай сістэмы. Фактычна, упершыню
Лукашенко прызнаў, што не толькі замежны ўплыў, але і ўнутраныя чыннікі, ўнутраныя праблемы падштурхнулі людзей выходзіць на вуліцу. Вось мне падаецца, вось гэта важна, але тым не менш ён катэгарычна адмаўляе за апанентамі права на тое, каб неяк уплываць на прыняцце палітычных рашэнняў і хоча захаваць сваю манаполію на гэта. Тетяна, ну а вот наступнае маё пытанне, это што Лукашенко прапановвае моладзі? Бо вот якраз моладзь, адукацыя, это была значная частка яго прамовы, і вот на мой погляд, один из самых шчырых был таких фрагментов, шчырых вот в констатации своего вот просто неразумения, что это за люди. Причем я так разумею, что это адресовано не только протестовцам, але и власному сыну. И он его не называя по имени, но он говорит, что вот я не разумею, як яны мыслят, я не разумею, як яны камунікуюць, я не разумею, які іх каштоўнасці, я им все дал, вот я краіну им выбудовал, а они подпадлы. Вот так до меня ставятся, хотя я сам был молодым, но вот такое отчувание, что он вельми востро отчувает этот вот разрыв поколения, вот тем лику и коммуникационный, когда он сказал, что мы проиграли эту, в принципе, информационную борьбу за молодь, что он им пропановывает? Вот что он сегодня им пропоновал? Ну, ведаеце, як бы я думаю, што тое, што ён там прапанаваў ім, гэта не факт, што будзе, як бы я проста хацела звярнуць трошкі на іншае ўвагу. Гэта пра тое, што ён спрабуе, ну, не толькі расчараванне паказаць, а гэта расчараванне мы бачылі таксама падчас прыезду ягонага БДУ, так, калі ён прыязджаў і калі ён там прамаўляў. І прынамсі вельмі цікава, што гэта быў адзін з нешматлікіх візітаў менавіта да моладзі Лукашенко, тому што да гэтага ездзіла Качанова, да, некалькі разоў, але сам ён асабліва да гэтай аўдыторыі не ездзіў, то бок ён не адчувае сабе упэўненым з гэтай аўдыторыі. І сёння то гэта было трошкі там у нейкі момант нават анекдатычна, калі ён з аднаго боку сапраўды не разумеець, як бы чаму моладзь яго не любіць і што там адбылося з гэтай моладдзю не так, але ён спрабуе выкарыстоўваць там нейкія такія модныя, як ён кажа, словечкі, як бы селфаніць, да, як бы зараз тут вось вы тут все гэта слово ведаеце, моладзь так кажа, і то бок ён таксама спрабаваў, вось мы казалі вельмі добра, што існуе нейкая такая міфічная пазіцыя, да, ну ці апаненты, да якіх ён звяртаецца, і тое ж самае існуе нейкая вось абстрактная моладзь, да якой ён уявіў, да, ён уявіў мову, якую гэта моладзь выкарыстоўвае, і ён спрабуе знайсці нейкі такі, ну, падыход. Я не хочу тут як бы па ўзросце некарэктна казаць, але сапраўды гэта вось такі падыход, калі, ну, мы бачым паміж генерацыямі, да, калі вось дед косіць пад маладого. Ну, да, ведаеце, вось вы менш дыпламатычна, чым я, значит. Ну, я сам такі ўжо крышачку. Гэтае параўнанне, але, ну, сапраўды, як бы мы тут можна ўжо нават не лезці такі вышыню аналіза, а проста ўзгадаць там сітуацыю ў сем'ях, і мы ведаем гэтай сітуацыі, да, калі там нам з бабулямі, дзетулямі там трэба размаўляць там у розныя часы і так далей. І вось для мяне, ну, шчыра кажучы, вось ягоныя паводзіны, яны выглядаюць, на жаль, як спроба чалавека проста з іншай генерацыі, ну, сапраўды, не толькі па ўзросце, але з іншай генерацыі, вось такого светапоглядавай іншай генерацыі, не зразумець, але прынамсі неяк паказаць іншай генерацыі моладзі, што я вось тут ёсць, я ж хачу вам добрага, так, я ж для вас усё раблю, а вы мяне не разумееце. І вось мне падаецца, што, ну, сам гэты падыход да моладзі, ён, ну, больш цікавы, чым тое, што там Лукашенко абяцае ці не абяцае для іх зрабіць. Валерий, можно я сама по эту тему. Лукашенко признае, што ў адносінах з моладдзю ёсць праблема, але як яе вырашаць? Не ідці насустрач, не слухаць моладзь, не спрабаваць зразумець, чаго яна хоча, а зусім наадварот, пераканаць моладзь, што яна не мае рацыі, пераканаць, што ўлада вельмі добрая і што гэтая моладзь увогуле нічога не разумее, яна не ведае, што там было ў 90-е гады. І в якасці прыкладу ён прыводзіць свой прыклад, як ён ездзіў у БДУ, як ён добра пераканаў
студэнтаў БДУ, і потым сацыялагічныя апытанні паказалі, што там звыш 50% падтрымлівае ўладу. Вось такая логіка, яна абсалютна для Лукашэнкі натуральная. Якія могуць быць тут, так сказаць, кампрамісы ці крокі насустрач? Не, задача дзяржаўнага апарата пераканаць, прымусіць, калі хто не хоча пераканаць, і ўсё, ніякіх іншых варыянтаў ён не прызнае. Валер, ну Можна- і вот, да-да. Можна я яшчэ дадам одну просту думку. Пры гэтым цікава, што калі мы паглядзім на пытанні Чатэмхаўза і там іншыя пытанкі, якія з'яўляюцца, асноўная эта праблема Лукашенка не толькі і не столькі ў моладзі. Ягоныя праблемы гэта людзі вось якраз там 35 і плюс. Гэта людзі такога больш сталага ўзросту, да, вось тое, што там еўрапейская моладзь, да, умоўна кажучы. І, канешне, ён звяртае ўвагу на моладзь, але насамрэч, калі б ён сапраўды звяртаў увагу на сацыялогію, а не толькі на экаом, то трэба было б яму звяртацца менавіта да гэтай аўдыторыі больш старэйшай. І гэта таксама тое, што ён губляе свае перспектывы планавання. А вот яшчэ одно пытанне, магчыма, оно про тое, што не прагучала, может быть, я этого не пачуў. Ну, у прынцыпе, адзін з магчымых варыянтаў вырашэння палітычнага крызісу, ці, скажем так, перадумовай яго вырашэння, это была бы амністыя. Это, вот як Лукашенко, памятаеце, свой час казаў этой Маргаріце Сіманян, давайте перагорнем старонку. Ну, старонку тэарэтычна перагарнуць можна, і шмат калі ў гісторыі это бывало. Але перагарнуць старонку, ну, трэба, так сказать, все-таки какие-то свои грехи, что называется, замолить. И по идее, коли, так сказать, выпустили людей, которые сидели в турме, так сказать, магчыма, кого-то покарали за катаванне. Вот эта тема как-то, тая самая тема заезженное адзінства, она сегодня прогучала, вот я ее как-то не почуў. Адзінства, якое ўлада можа как-то забяспечыць, то есть как-то, так сказать, вот перагарнуць эту сторонку. Ці не, ці, як было сказано, мы пераможцы, нас большасць, і ідзіце вы. Вот так, Татьяна? Ну, калі ласка. Давайте можем, добра, я не пачула пра амністыю, но можа я там штосьці не дачула за 4 гадзіны. І мне падаецца, што у яго так якраз зараз і няма намеры на гэтую амністыю, то бок гэта была тэма, яна гучала можа 1,5 месяцы таму, вось да таго, як ён адшыў Воскресенскага, да, з гэтымі ягонымі ідэямі наконт таго, што можна будзе прапанаваць на усебеларускі сход гэтую амністыю. І тут вось я не люблю заўсёды казаць такіх псіхалагічных фактараў, але мне тут падаецца, тут ёсць такі персанальны фактар Лукашэнкі, што ён не даруе людзям, і ён зараз не бачыць да сябе выгоды нейкай у тым, каб адпускаць палітычных апанентаў. Ён будзе іх трымаць у закладніках, гэта як это было неаднойчы ўжо, і будзе проста гандляваць імі, калі ён пабачыць магчымасці для гэтага гандлю. Але сапраўды казаць пра тое, што нек узгадаў гэтую магчымасць, прынамсі, я таксама, я з вамі згодна, я не пачула. Я пачула трошкі іншае, гэта калі ён спрабаваў так паказаць еднасць, некае адзінства з бізнесоўцамі. То бок у яго было, ён некалькі разоў таксама узгадваў і казаў пра тое, што гэта заслугі бізнеса, асабліва таго бізнеса, які займаецца вытворчасцю. То бок гэты бізнес мы гатовы падтрымліваць. То бок ён спрабуе, таксама у яго раней было гэта супрацьпастаўленне сябе, да, гэтым бізнесоўцам, якія там капіталісты, якія там пра людзей не думаюць, а тут ён трошки паспрабаваў ужо вось гэтую еднасць, прынамсі паказаць. Вось гэта я пабачыла, але гэта вось адзіная такі кола ці адзіная сацыяльная група, якая мне падалася такая нетыповая, да, для ягоных зваротаў. Вось, напэўна, так. Валер, а як вы адказваеце, вось это, так сказать, там на кожным летні плоце зараз афіцыйна напісана адзінства, год адзінства, там, што нам святкаваць у якасці адзінства.
а як бы які механізм забеспячэння гэтага адзінства. Вот та неўцямная канстытуцыйная рэформа, которая там можа быть 22 годзе скончыцца выбарамі, ці вот як бы это пытанне Лукашенко как-то артыкуляваў, ці ввогуле не, ці ну вот моладзь перабесіцца, пажэняцца, дзяцей народзяць і стануць дарослымі. Гэтыя ўсе, так сказаць, там контррэволюцыянеры, контра, так сказать, это все их Захад подбил, хай валят там из страны. То есть вот все-таки какой-то подыход до некага адзінства у него вот ён обозначил, ці не. Ці пераможца атрымлівае все. Мы пераможцы, і таму мы атрымліваем все. А вам хрен, грубо кажучы. Ну вот менавіта тое, што вы сфармулявалі. Адзінства на падставе усеагульнай падтрымкі дзяржаўнага курсу, падтрымкі Александра Лукашэнкі. Хто супраць, таго прымусім, пасадзім у турму ці выціснем за мяжу. І паглядзіце, як зараз дзяржаўныя медыі распальваюць варожаць супраць усіх нязгодных. Таму як бы казаць пра адзінства, паглядзеўшы беларускі тэлебачанне, неяк цяжка. А ўвогуле амністыя гэта ж частка некай стратэгіі. Скажем, стратегія на лібералізацыю, вот тады в эту стратегію ўпісвалася б амністыя. Ці стратегія на размарожванне адносін з Захадам, таксама гэта ўпісвалася. А мы бачым абсалютна супрацьлеглы тренд у палітыцы і ў адносінах з Захадам, і ў адносінах да унутранай палітыкі, наадварот, рэпрэсіі нарастаюць. Іншая справа, што, магчыма, некія лакальныя кропкавыя амністыя для асобных людзей, з якімі неяк можна дамовіцца. Ну, вось прыклад, зараз ідзе суд над менеджерамі Белгазпромбанка, якія пайшлі на супрацоўніцы са следствам і гатовыя даць паказанні супраць Віктара Бабарыкі. Вось адносна іх я цалкам дапускаю, што будзе амністыя. Ну, вот такія выпадкі, так, сапраўды, ці хтосьці яшчэ дасць нейкія паказанні на нейкіх, так сказаць, другіх палітычных вязняў. Вот такім варыянце амністыя магчыма, ніякі іншым. Ясно. Добре. Дякую вялікі, Тацяна, дзякуй вялікі, Валер. Дзякуй вам за то, что вы згадзіліся так хутка, так бы мовіць, школаў даць гэты каментар. Я думаю, что, может быть, это не апошнія каментары, але за наступнымі каментарамі наши гледачы могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і в Тэлеграме Свабоды. Найлепшага. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення.